Дарагія беларусы, якія адзначаюць сёння Вялікдзень, віншую вас з Васкрасеннем Хрыстовым. Вялікдзень – гэта свята перамогі жыцця над смерцю, святла над цемрай, а веры над нявер'ем. Вялікдзень – гэта свята, якое мы звычайна праводзім у коле сям'і. Чакаем сваякоў у госці, гуляем у біткі, едзем у свае вёскі да бабулі-дзядуль, есці самае смачнае ва ўсім свеце паскі. Але многія беларусы не могуць быць побач з роднымі ў гэты дзень. Нявінныя людзі сядзяць у турмах, церпяць пераслед і катаванні. Сотні тысяч беларусаў вымушаны жыць у розных краінах, без магчымасці вярнуцца дадому, каб абняць родных на Вялікдзень. Без магчымасці прыехаць на радуніцу, каб ушанаваць памяць тых, хто не з намі. Мы з вамі праходзім праз час выпрабаванняў. І давайце не забываць, што Ісус Хрыстос таксама цярпеў за праўду. Ён зазнаў паклёп і здраду за словы, якія не жадалі чуць тыя, хто знаходзіліся ва ўладзе. Ён і яго бацькі вымушаны былі пакінуць родную зямлю, ратуючыся ад злосці Ірада. Ён зведаў абразы, збіццё, турму і ўрэшце пакутлівую смерць. Але прайшло 3 дні, і Гасподь уваскрос, перамогшы саму смерць. І гэтая ахвяра была прынесена дзеля людзей, дзеля кожнага з нас. І сёння, калі мы часам з сумневам пытаемся, дзе ж Бог, мы павінны верыць, што Ён побач з намі. І побач з тымі, хто пакутае ў турмах. Побач з тымі, хто змагаецца за праўду. Ён дае нам сілы і веру годна прайсці наш шлях. І няхай гэтая вера умацуе кожнага з нас. Наша моц у святле і веры, якую мы нясем праз цемру, нягледзячы ні на што. У падтрымцы, якую даём тым, каму цяжка. Наша моц – дабрыня і спагадлівасць. І ніхто ніколі не зможа яе у нас адняць. Я зычу вам спакойных і радасных велікодных святаў. Хрыстос уваскрос, сапраўды уваскрос.